Здароўкі народ, вітаю вас на канале Белгеймінг. Зусім недавно мы з дзяўчынай падселі на так званае інтэрактыўнае кіно ў жанры жахаў. Натуральна, найлепшымі ў гэтай нішы з'яўляецца студыя Supermassive Games. Дэбютам іх творчага поспеху па праве прызнаная Until Dawn. У мяне няма 4-й ці 5-й PlayStation, таму ў свой час гульня прайшла міма мяне. Exclusively on PS4. І нягледзячы на тое, што Sony з панскага стола кінулі нам костку ў выглядзе ПК-порта, мае рукі да яе так і не дайшлі. А ўлічваючы апошнія апдейты палітыкі выпуску і гульняў на нашу панскую платформу, гульня адкацілася на дно віш-ліста. Exclusively on. Дарэчы, ці ацанілі вы геніяльны ход экранізацыі інтэрактыўнага кіно? Літаральна зняць фільм па фільме ў пэўным сэнсе. Тым не менш, акрамя дажыць да світання, у студыі немала нядрэнных праектаў у сваім жанры. Чаго варты Dark Pictures Anthology, у якую ўваходзіць цэлых 4 гульні, прычым досыць самастойныя гульні, выпушчаны выдаўцом Bandai Namco. А калі лічыць іх апошні праект, Directive 8020, выпушчаны без выдаўца і таму без відавочнай прыпіскі цёмнай малюнкі ў назове. Часткай анталогіі то усе 5. Недзе поруч застаецца The Quarry, выдадзеная 2K Games. Пра ўсе гэтыя рэчы мы яшчэ абавязкова пагаворым у іншых відэа. Але звычайна прынята лічыць частую змену выдаўца не лепшым знакам. Але каму зараз лёгка? Улічваючы вялікі вопыт студыі ў стварэнні інтэрактыўных жахаў і параўнальна невялікі лік канкурэнтаў, калабарацыя з якой-небудзь франшызай была пытаннем часу. І тут на сцэну выходзіць кантора Behavior, вядомая сваёй гульнёй у не менш нішавым жанры асіметрычных онлайн-дэт-спаборніцтваў Dead by Daylight. Дзеля справядлівасці азначу, што сярод іншых сесійных PvP гэтае адчуваецца найболей фанава і лампава. Асобнай увагі заслуговвае лор ДБД. Па-першае, так, гульня за ўвесь час існавання, а менавіта з 2016-га, абрасла лорам. У асноўным гэта, вядома ж, фанфік, які засноўваецца на вельмі невялікай колькасці інфармацыі, тыпу апісання маніякаў і ацалелых. Усё астатняе гэта толькі тэорыі і здагадкі. Чаму група з 4 ацалелых апыняецца на лакацыі сярод імглы і ратуецца ад маніяка? Гэта ўсё застаецца загадкай і нараджае мноства тэорый рознай ступені дзіўнасці. Умоўна, ёсць некая загадкавая невытлумачальная істота, якая засягвае ацалелых у гэтае вымярэнне. І ў прынцыпе гэта ўсё, што трэба ведаць аб гэтай франшызе афіцыяльна. Прадуктам жа калабарацыі з 2 студый з'яўляецца гульня The Casting of Frank Stone. Гульня, якую пазіцыянавалі хутчэй як адну вялікую рэкламу ДБД. Літаральна фільм па гульні, толькі гуляе фільм па гульні. Ну вы зразумелі. Асноўнай задачай было наваліць фан-сервіс, нейкія вядомыя рэчы і, самае галоўнае, прыцягнуць новую аўдыторыю да франшызы. А вось гульні ад Supermassive Games заўсёды мелі вядомыя рысы. Напрыклад, асноўны сцэнарны канструкт, дзе група моладзі, ці не вельмі, трапляе ў нейкае месца, дзе пазней пачынае адбывацца невядомая халера. Сюжэт звычайнага фільма жахаў катэгорыі Б, без задняй думкі. Але ў фармаце гульні гэта адчуваецца нядрэнна. Давайце паглядзім, ці атрымалася рэалізаваць такую на першы погляд тэрмаядзерную сумесь. Ну а перш чым мы пачнем, я б хацеў нагадаць, што калі вы лічыце, што падобнага беларускамоўнага кантэнту на прасторах інтэрнэту павінна быць больш, стаўце лайкі, каментуйце і падпісвайцеся на канал. Гэта сапраўды добрая матывацыя. Асобна дзякуй тым, хто падтрымлівае канал кубачкам кавы па спасылцы ў апісанні. Люблю вас усіх. Як я ўжо казаў раней, кастынг Фрэнка Стоуна — гэта лінейнае інтэрактыўнае кіно з крыху прымітыўным сюжэтам, які залежыць ад выбараў дзеянняў гульца. І ў тэорыі праходжанні ў 2 розных гульцоў будуць адрознівацца ў дэталях. Таму зараз я пакажу тое, што атрымалася ў мяне з першай спробы. На двары верасень 1963 года. Паліцэйскі з акругі Арэгон, 21-гадовы афіцэр Сэм Грын, шукае зніклае дзіця, бо нядаўна гэтае дзіця было выкрадзена. Унутры ён размаўляе з ахоўнікам Томам аб ягоным сабаку, якога клічуць Мерлін, і пра тое, як яны абараняюць завод ад зламыснікаў. У гэтай размове можа адбыцца мноства рэчаў. Сэм заўважае, што Том алкаголік, і даведваецца, што Том ветэран Першай сусветнай вайны. Ён правярае запісы ў журнале завода. Том падроблівае запісы, каб схаваць мужчын, якія працуюць на заводзе дапазна, не ўваходзяць і не выходзяць. Ён згадвае, што аднаго з мужчын завуць Фрэнк. Сэм распытвае Тома пра яго алкаголь і пра тое, як ён пагаршае памяць. Том абараняецца, але ўрэшце рэшт дазваляе Сэму самому абшукаць завод, таму Сэм сыходзіць. У адным з будынкаў яны ўрэшце рэшт знаходзяць сабака па імі Мерлін. Ён нешта жуе і ўцякае. Сэм знаходзіць, што парэшткі чалавечыя, але вуха не належыць дзіцяці, якога ён шукае.
І для мяне гэтая сцэна ашалесь якая нелагічная. Ці не варта было б палічыць гэта за забойства і выклікаць дапамогу? Чаму халера бяры гэты афраамерыканец працягваеш пацыраваць па месцы злачынства з нейкім сумнеўным грамадзянінам, дык яшчэ і мацаць рукамі доказы. Прасоўваючыся далей, сам знаходзіць каналізацыю, і пасля таго, як ён яе адчыніў, яму патрэбная дапамога Тома. Ён дае Тому вуха, якое ён знайшоў раней, і просіць яго патэлефанаваць шэрыфу Куску і пераканацца, што шэрыф атрымае вуха. Том кажа, што яму, напэўна, трэба выпіць. Сэм угаворвае яго заставацца цвярозым, бо тое, што яму трэба зрабіць, вельмі важна. Hey, I'm counting on you, Tom Hope. Сам праходзіць праз ліўнёвую каналізацыю і знаходзіць дзіўныя малюнкі на сцяне. Шыльды паказваюць, што ён прасоўваецца да печы млына. Уваходзячы ў печную, Сэм кажа, што там было як у пекле і чуе плач немаўляці. Зніклае дзіця, якое ён шукае. У гэты момант за падзеямі збоку назірае фігура маньяка. Ці кагось яшчэ. Сэм узбіраецца па лесвіцы. З паднятым пісталетам Сэм падыходзіць да ложачка, але сутыкаецца з чалавекам у жахлівай масцы. Пачынаецца бойка паміж мужчынам і Сэмам. Сэм збівае з яго шлем, адкрываючы ягоны твар. І гэта апыняецца Фрэнк Стоун, былы асуджаны і працоўны на млыне. Фрэнк неверагодна моцны і падымае Сэма, насадзіўшы яго на вострую трубу. Сэм вызваляецца, ігнаруючы пашкоджанне пляча. Ён бачыць, што Фрэнк збіраецца кінуць дзіця ў ложачку ў раскаленную сталь унізе. Адчайны Сэм паспявае падпаўсці да свайго пісталета і страляе ў Фрэнка, параніўшы яго, а потым робіць смяротны стрэл, які трапляе Фрэнку ў галаву, у выніку чаго Фрэнк падае ў расплаўленую сталь і насаджваецца на вострыя металічныя шыпы, якія аддзяляюць яго сківіцу ад галавы. Потым Сэм губляе прытомнасць у выніку атрыманых траўмаў. Таму пасля таго, што здарылася, дзіця выжыла і было вернута бацькам, а пачвара знікла, растварылася ў печы, і горад Сідар-Хілз паверыў, што кашмар нарэшце згарэў. Цяпер пераносімся ў 2024 год. Маці Мэдысон нядаўна памерла. Сама Мэдысон пакутуе на кашмары пра смерць сваёй маці. Яна накіроўваецца ў Великабрытанію. Яе запрасілі ў маёнтак Гранд Манор, што ў Оксфордшыры. Запрасіла яе жанчына па імені Аўгусціна Лібер, якая паабяцала вечар духоўнага ўзбагачэння, і ейны інстынкт самазахавання складана недаацаніць. Яна пакутуе ад моцнай псіхіятрычнай траўмы пасля страты маці і бачыць жахлівыя сны. На гэтым фоне ёй тэлефануе звышбагаты незнаёмец і злавесным тонам кажа штосьці накшталт: «Як наконт прыехаць у мой ізаляваны гатычны маёнтак з каламі на брамах на іншым краі свету, каб пагаварыць аб тваёй траўме». Гучыць як ачмурэнная ідэя. У незнаёмай жанчыны зламалася машына. Мэдысон спыняецца, каб падвесці яе. Аказваецца, што яна едзе туды ж, куды і Мэдысон. Яе завуць Лінда, і яна рэжысёр. Здаецца, нікога няма дома, але ўваход на дзверы адчыненыя. І калі яны аглядаюць дом, усё святло выключана. У выніку яны ўваходзяць у пакой і знаходзяць там іншага мужчыну, Бруна Стэнфорда III, хоць ён аддае перавагу, каб яго звалі Стэнам. Яны абмяркоўваюць, што рабіць чакаючы гаспадарыню. Яны зіраюцца і знаходзяць копію эпасу пра Гільгамеша. Але што яшчэ больш уражвае, постэр да фільма жахаў пад назвай «Забойства на млыне». Стэн адзначае, што «Забойства на млыне» — гэта фільм Лінды, але, здаецца, ёй не вельмі падабаецца сам фільм. Яна згадвае, што ён ніколі не павінен быў бачыць свет. This is one of yours? Should never have seen the light of day. I still wish it hadn't. Стэн кажа, што чуў, што яго паказвалі толькі некалькі разоў і што гледачы раз'юшыліся. Ён таксама сцвярджае, што ЦРУ выкарыстоўвалі фільм на допытах. Прыходзіць іх ведучая Аўгусціна Лібер. Яна дзякуе ім і прапануе выпіць. Калі Мэдзі згаджаецца, яе бянтэжыць шклянка. Гэта шклянка, якую яна бачыла ў сваім кашмары. Ліда кажа, што запрасіла іх сюды, бо ва ўсіх ёсць фрагменты стужкі «Забойства на млыне». Мэдзі знайшла свой фрагмент, перабіраючы рэчы сваёй маці. Аўгустына хоча зрабіць прапанову, каб сабраць увесь фільм. Яна кажа, што яе ёсць справы ў асабістым двары і запрашае іх размясціцца як дома. Стэн згадвае, што многія калекцыянеры гадамі шукаюць фрагменты з «Забойства на млыне». Яны абмяркоўваюць, чаму Аўгусціна так моцна хоча атрымаць фільм, што Лінда, здаецца, нешта хавае, хоць яна ведае, што з фільмам нешта не так. You told me I had to bring this to you in person if I wanted to make it. I will keep the promises I made to you.
і ў яго легендзе ёсць доля праўды. Ім патрэбныя адказы, і яны хочуць ведаць, што хавае Аўгусціна, таму яны азіраюцца. Стэн кажа, што з таго, што ён ведае пра Аўгусціну Лібер, гэта тое, што яна незвычайная калекцыянерка. Ёй падабаецца збіраць прадметы, звязаныя з цёмнымі таямніцамі. Азіраючыся, яны знаходзяць схаваны пакой з мноствам камер, але адна з іх схаваная. Гэта ейны рэлікварый. Лінда хоча ведаць, як Стэн і Мэдзі атрымалі свае фрагменты фільма, а Мэдзі паўтарае, што атрымала свой фрагмент фільма з рэчаў сваёй мамы, і Лінда пытаецца пра імя маці Мэдзі. Тая пацвярджае, што яе маму звалі Бонні Рывера. Лінда кажа, што ведала яе, кажучы, што Мэдзі выглядае гэтак жа, як яна, і што малодшы брат Бонні Хайме, дзядзька Мэдзі, быў адным з яе лепшых сяброў у дзяцінстве. Мэдзі адказвае, што ніколі не сустракала свайго дзядзьку Хайме. Ліндзі сумна чуць пра смерць Бонні, і Мэдзі кажа, што гэта было раптоўна. Тут умешваецца Стэн і, як сапраўдны бізнесмен, прапануе ім купіць гэту інфармацыю. Далей яны выяўляюць дзіўныя зверы, але Стэн, які гэтым часам глядзеў у акно, кажа, што бачыць нейкую загадкавую фігуру, якая блукае па тэрыторыі адміністрацыі. Лінда выказвае сваё меркаванне, што, магчыма, Аўгусціна чакала падобнага, бо яны бачылі пакой з камерамі. Мэнді кажа, што ім варта паспрабаваць знайсці Аўгусціну і мяркуе, што яе асабісты рэлікварый будзе за тымі дзіўнымі дзвярыма. Стэн спрабуе прасунуць руку праз адтуліну ў браме на лесвіцы, і гэта адмыкае браму на верхні паверх. Вырашаючы просценькую галаваломку, мы знаходзім крыху фан-сэрвіса, фігуркі ў выглядзе маніяка з ДБД і намёк на ягоны бэкграунд. У выніку яны адчыняюць дзверы. Унутры яны знаходзяць розныя прадметы, якія сабрала Аўгусціна. Напрыклад, статуя з выявай Пазузу, месапатамскага караля ветраных дэманаў, а таксама ў яе ёсць некалькі даволі змрочных і трывожных твораў мастацтва. Ну і зноў жа такі фан-сэрвіс, рэчы, якія пазнаюць фанаты ДБД, але для звычайнага гледача гэта насамрэч не важна. Размаўляючы са Стэнам, Лінда прапануе яму пары, што калі яна выйграе, ён распавядзе ёй, дзе ўзяў свой кавалак фільма. Яна выйграе простае падкідванне манеты, і ён прызнаецца, што атрымаў кавалак стужкі ад кагосьці па імені Робі Джы. Яшчэ аднаго чалавека, якога Лінда ведае з дзяцінства. Гэты Робі Джы, відаць, цяпер мёртвы, і Робі казаў пра тое, як яго бацька сапсаваў яму жыццё. У Аўгусціны, што таксама дзіўна, ёсць маска Фрэнка Стоуна. Ліндзе таксама знаходзіць відэакамеру з разбітым аб'ектывам, і яна здаецца даволі шакаваная, убачыўшы яе. Размаўляючы з Мэдзі, яна знайшла кнігу, у якой гаворыцца пра талісманы, якія могуць абараняць людзей. Кніга, здаецца, была пакінута адкрытай на пэўнай старонцы, быццам Аўгусціна хацела, каб хтось яе ўбачыў. І на гэтым моманце нават да самага тупога з групы павінны было дайсці. Аўгусціна, відавочна паехаўшы, інакш навошта ёй гэтулькі прадметаў, якія, верагодна, можна лічыць доказамі. Асабліва маска серыйнага маніяка. У гэты момант падымаецца ліфт, і з яго выходзіць мужчына. Ён штурхае Стэна. Лінда глядзіць на яго, і гэта апыняецца шэрыф Сэм Грын. І так, я спецыяльна расказаў пра падзеі ў сучаснасці больш-менш суцэльным кавалкам. У самой гульні літаральна кожная сцэна перамяшчае гульца ў часе і не прыносіць ніякай карысці сцэнару, а толькі робіць з гісторыі месіва. Пераносімся ў 1980-ы. Трое сяброў здымаюць свой уласны фільм на камеру Super 8. Гэтыя сябры — Хайме, яго дзяўчына Крысцін ці Крыс і значна маладзейшая Лінда. Яны здымаюць некі інды-жахлівік у старым закінутым млыне Сідар Хілз. Здымкі фільма пра забойства. Крыс раздражняецца тым, што Ліндзе не ўдалося зарабіць дастаткова добры кадр крыві, якая прыснула ў твар. Таму яны здымаюць яшчэ адзін дубль. Як раптам іх ловіць шэрыф Сэм Грын, чыё неадкладнае з'яўленне напалохвае Лінду, і яна ўпускае камеру, разбіваючы аб'ектыў. Цяпер шэрыф Грын, якому на той момант было 38, кажа, што ім не варта там быць, ім трэба сысі і больш ніколі туды не вяртацца. Урэшце рэшт ім даводзіцца з'язджаць. Яны расчараваныя тым, што не могуць скончыць свой фільм і што іх камера зламалася. Крыс замовіла некалькі футболак для здымачнай групы, якія ў асноўным складаюцца толькі з Лінды, таму у іх больш няма бюджэту, каб адрамантаваць камеру. Цяжкі быт інды-хоррор-мейкераў. Кажучы пра шэрыфа Грына, Лінда згадвае Фрэнка Стоуна і тое, што шэрыф Грын быў тым, хто застрэліў Стоуна на сталеліцейным заводзе. Таму ён не хоча, каб яны там былі. Крыс кажа пра ўключэнне Фрэнка Стоуна ў фільм. Хайме распавядае, што ён быў дзіцем, калі адбыліся забойствы Фрэнка Стоуна. Далей яны вырашылі адправіцца ў горад, каб адрамантаваць камеру. Але, вядома, у іх няма грошай. Тады ўваходзіць сястра Хайме, Бонні.
Так, гэта тэарэтычна маці Мэдзі, калі яна была маладзейшай. Яна жыве ў Нью-Йорку, але вярнулася ў Сідар-Хілз, каб дапамагчы бацьку падрыхтавацца да вяртання маці дадому. Бо яна была ў шпіталі. Хейме угаворвае Бонні даць яму $20, каб яны маглі пайсці направіць аб'ектыў камеры ў горадзе. Try not to waste it. Don't worry. We'll put it to good use. Яны заўважаюць краму сувеніраў «Новыя дзіўнасці», дзе, верагодна, прадаюць старое фотаабсталяванне. Але перад тым Крыс угаворвае Хейме выкарыстаць свае акторскія здольнасці, каб пагандлявацца з прадаўцом аптэкі, якім апыняецца Роберт, сын шэрыфа Грына. Ён вітаецца і кажа, што працуе там за дадатковыя грошы. Хейме паведамляе дрэнную навіну. Яны не могуць адрамантаваць там камеру, але кажа, што яму ўдалося купіць петарды за $5, які яны могуць выкарыстаць у фільме. Яны паведамляюць Роберту, што іх выгнаў з млына ягоны бацька, і Роберт кажа, што ў млын ёсць больш чым адзін шлях, што ён можа паказаць ім дзе. Далей яны накіроўваюцца ў краму антыквараў. Заўважаюць у вітрыне камеры. Іх палохае старая жанчына, якая з'яўляецца ўладальніцай крамы. I'm glad to see you're all having fun. І яны тлумачаць ёй сваё становішча. Старуха знікае ў адным з пакояў і вяртаецца з камерай. Casitas wares, if you have coin. Дарэчы, на радасць фанатам ДБД аўтары гульні зноў клапатліва паклалі на пальцах крамы рэчы, адсылкі да першай крыніцы. Але для звычайнага гульца гэта ні на што не ўплывае. Карацей, у падлеткаў з'яўляецца практычна такая ж камера, толькі крыху больш старая. З працуючай камерай група вяртаецца дадому Хейме, і яны бачаць, як Бонні вылівае свой гнеў, граючы ў гаражы на гітары. На наступны дзень Хейме раздражнёны, бо Крыс і Роберт спазняюцца. Нарэшце яны з'яўляюцца і кажуць, што былі ў бібліятэцы, знайшлі там старыя газетныя артыкулы пра Фрэнка Стоуна і даследавалі іх, каб уключыць яго ў фільм. Пакуль Крыс і Роберт разглядаюць артыкулы, у Хейме выплывае няўпэўненасць, і ён кажа пра тое, што паколькі Крыс не з Сідар-Хілз, яна не разумее далікатнасці тэмы ў горадзе, бо сем'і ахвяр Фрэнка Стоуна ўсё яшчэ жывуць там. Ён таксама размаўляе з Ліндай пра яе план зняць некалькі дадатковых сцэн, якія расказваюць пра перадумовы некаторых персанажаў, як раптам Work of Frank Stone Machine Shop. Bullseye. Machine Shop, huh? Oh my God! Wow! Крыс усклікае, што знайшла здымак Фрэнка Стоуна, які працаваў у механічнай майстэрні на млыне. Пасля таго, як яны скончылі даследаванне, яны адпраўляюцца на млын. Калі яны сыходзяць, Бонні заходзіць у гараж і задаецца пытаннем, куды яны ідуць. Now, what were you little ding-dongs working on? Interesting. Прабыўшы да ракі, група ідзе па сцежцы і перасякае ручэй, каб не сустрэць патруль шэрыфа Грына. Яны прабываюць да ліўнёвай каналізацыі, праходзяць праз яе і апыняюцца на тэрыторыі млына. Але нешта яўна дрэннае адбываецца ў печы. Тым не менш, група скончыла здымкі. Аднак Крыс забылася пра дадатковую сцэну з Ліндай, і яна вырашае зняць яе. Хейме напалоханы і здзіўлены Бонні, якая рушыла ўслед за імі да млына. Яны ідуць побач і здымаюць сцэну, дзе персанажы Крыс і Хейме з'яўляюцца братам і сястрой. Роберт заўважае нешта дзіўнае. Сябры падыходзяць да яго і назіраюць, што нешта адбываецца з падмуркам печы. Крыс здымае гэта і, што б гэта ні было, здаецца, прыцягвае ўвагу да камеры. Далей яны накіроўваюцца ў механічную майстэрню ў ліцейню. Яны бачаць наверсе падвешаны вагон. Яны ўключаюць электрычнасць. Вось тут, дарэчы, спасылка на генератар з ДБД, якая сапраўды з'яўляецца гульнявой механікай. Nice job. Thanks. І, атрымаўшы ключ ад замка, яны дабіраюцца да вагона. Той прабіў частку сцяны, але тое, што яны там знаходзяць, даволі трывожна. Тут нам нарэшце навальваюць экспазіцыі. Хейме заўважае руку ўнутры слоіка, а потым галаву ўнутры іншага слоіка, разумеючы, што гэта парэшткі ахвяраў Фрэнка Стоуна, якія паліцыя прапусціла. What is it? Oh! Damn! I think she was one of Stone's victims. They never found her.
Ну так, падвешаны вагон, які прабіў цагляную сцяну, сапраўды лёгка не заўважыць. Роберт кажа, што ён ідзе па бацьку і пакідае Хеймай разам з Крыс. Хеймай не падабаецца сітуацыя, але Крыс, неяк зусім не усведамляючы сур'ёзнасць, вырашае схапіць руку ў слоіку і зняць гэта як частку фільма, на што Хеймай апраўдана пярэчыць. Крыс і Хеймай спрачаюцца, перш чым памірыцца, і потым нешта адбываецца. З частак цела ў логаве і з самой печы выпраменьваецца зелёная энергія, падобная да энергію печы. Затым нешта адбываецца з камерай, якая вядзе да рукі ў слоіку і выбухае. Узнікае дух Фрэнка Стоуна. Потым перад імі з'яўляецца партал, які спрабуе засягнуць Крыс у сябе. Тут Хеймай мае выбар: пасці на самагубства ці ўцячы. Хеймай, вядома, не вядзьмар. Ісці з петардамі супраць несмяротнага прывіда маньяка максімальна тупая ідэя. Мала таго, што гэта відавочна не правязе да выратавання дзяўчынкі, да кішэй хлопец можа памерці. Карацей, дзяўчат шмат, а Хеймай у мамы адзін. Яму удаецца ўцячы, захаваўшы сваё жыццё. Пасля размовы Лінда і Бонні вяртаюцца ў печ і сутыкаюцца з істэрычным Хеймай, які кажа, што Крыс няма. Лінда кажа, што збіраецца пайсці і праверыць гэта. Гэй, там прывід маньяка, мяне ледзь не пасёк, а маю дзяўчыну ўсягнула ў партал. Окей, я пайду адна і праверу. І кажа Бонні, што Хейма, верагодна, спатрэбіцца падысці да свежага паветра, і яна накіроўваецца ў механічную майстэрню. Лінда знаходзіць камеру на зямлі, бярэ яе і вяртаецца на вуліцу, каб знайсці Хейма і Бонні. Але тая ў жаху кажа, што ім трэба ісці. Фрэнк Стоун з'яўляецца зноў. Лінда глядзіць у камеру і бачыць сутнасць, ад якой яны ўцякаюць. Але яны разыходзяцца. Лінда знаходзіцца на іншым складзе, дзе яе пераследуе Фрэнк. Калі яна выкарыстоўвае камеру, яна можа на нейкі час перамагчы Фрэнка, што ў выніку дазваляе паспяхова ўцячы. І вось гэтая механіка з камерай адчуваецца нядрэнна, нагадвае Fatal Frame. Адправімся ў 2024 год. Лінда ў шоку бачыць шэрыфа Сэма Грына, які стаіць перад ёй. Сэм кажа, што ён там з-за фільма. Ён пачынае лухтаць пра тое, што гэта канец свету і пра многае іншае. Але Лінда ў гэта не верыць і зусім не думае, што фільм прокляты. Сэм пытаецца пра яе, ці ёсць у яе ейная частка фільма. І яна кажа, што Аўгусціна зрабіла ім прапанову, але прыняць гэта яны яшчэ не паспелі. Сэм рады пачуць, што прапанова яшчэ не канчаткова заключана і кажа, што ў іх можа быць шанец усё выправіць. Мэдзі, натуральна, вельмі разгубленая, але Сэм тлумачыць, што фільм гэта турма. Ён выглядае вар'ятам, на што Стэн належным чынам звяртае ўвагу. І, як не складана здагадацца, Робі Джы, пра якога казаў Стэн, быў сынам шэрыфа Грына, Робертам. Сэм сцвярджае, што Стэн скарыстаўся аслабленым псіхічным станам Роберта і забраў ягоную стужку. Сэм замахваецца на Стэна, але не б'е яго, у выніку чаго Стэн усякае. Лінда кажа, што ніхто не павінен быць адзін, таму Мэдзі кідаецца да Стэна, але ён знікае. Яна бачыць дзіўны тэлевізар у калідоры, і калі выключае яго, адбываецца нешта дзіўнае. Асяроддзе вакол яе змяняецца, і яна заўважае алтар культыстаў і культавыя сімвалы на зямлі. Мэт бачыць зялёнае свячэнне і ўваходзіць у вялікі пакой. Там стаіць дзіўная невядомая механічная прылада, і яна чуе голас унутры. Ён просіць аб дапамозе выключыць машыну 3 рычагамі. Мэдзі бачыць, як хтосьці вылазіць з машыны. Гэта Крыс, якая трапіла туды з 1980 года. Крыс думае, што Мэдзі гэта Бонні, а Мэдзі кажа, што яна дачка Бонні. Крыс, натуральна, вельмі збянтэжаная. My mom died a few weeks ago. No. We were in the mill. We were just shooting. We just finished the movie. What the hell? Крыс згадвае, што яна дзяўчына Хейма. І тут гэтая Санта-Барбара нарэшце скончваецца. Мэдзі кажа, што Хейма быў яе дзядзькам. Машына зноў запускаецца, і яны чуюць крык Стэна, які кажа, што і нешта спрабуе яго забіць. Цяпер з'яўляецца іншая каманда. Крыс вяртаецца ў 1980 год. Машына зноў запускаецца, і чалавек у чорным плашчы падымаецца з машыны. Мэдзі і Стэн уцякаюць. Тым часам яны ідуць шукаць Аўгусціну. Лінда размаўляе з Сэмам і кажа, што ён павінен ёй некаторыя адказы. Яна згадвае, што не бачыла яго такім інтэнсіўным з таго часу, як ён выгнаў іх з фабрыкі за тое, што падлеткі здымалі іх фільм у 80-м годзе. Ён згадвае, што ніколі не ламаў іх камеру. Ну а Лінда сцвярджае зваротнае. Сэм адмахваецца ад гэтага, кажучы, што яго памяць ужо не тая, што была раней, што ён старэе. Як раптам Сэм выпадкова губляе прытомнасць. Лінда можа скарыстацца магчымасцю, каб дастаць з сумкі
толькі яго пісталет або ўзяць яго дзённік разам з лістом ад кагосьці па імені Логан Чен. Сэм нарэшце вяртаецца ў сябе, і Лінда распытвае яго. Яна кажа, што яму дрэнна. Ён кажа, што яму патрэбна яе дапамога. You're not well. You need help. I need your help. Right now. Што ж, гэта было вельмі інфарматыўна. Святло гасне і Сэм знікае. Лінда спрабуе знайсці яго і трапляе ў нейкі архіў. Яна бачыць футболкі, падобныя на тыя, што зрабіла Крыс, але назва фільма на іх іншая. Яна таксама знаходзіць газету, у якой гаворыцца пра разню ў кінатэатры ў 84 годзе, але потым заўважае на стале кінастужку. Гэта ўрывак з фільма «Забойства на млыне», і тое, што яна бачыць, шакуе яе. Bonnie didn't act in this scene. It was Chris. This isn't right. Бонні не здымалася ў сцэне. Гэта была Крыс. Гэта яўна не тое, што яны здымалі. Лінда шукае па паліцах і знаходзіць шмат розных версій забойства на млыне, што дзіўна, бо Лінда памятае толькі працэс здымак аднаго з іх. Сэм здзіўляе Лінду, яна сутыкаецца з імі і кажа, што з таго часу, як убачыла яго, як ён выходзіў з ліфта, што ён яе ўзросту, але яму павінна быць не менш за 80 гадоў. Яна мяркуе, што гэты Сэм Грын не той Сэм Грын, якога яна ведала ў Сідар Хілз, дзе ўцякала ад чалавека ў капелюшы. І калі вам здалося, што вы нічога не разумееце, то нічога страшнага. Аўтары сцэнарыя таксама нічога не разумелі. Мэдзі і Стэн робяць перадышку. Яны абмяркоўваюць, што ім проста трэба ісці. Мэдзі знаходзіць стары медальён, і яна ўзгадвае тое, што бачыла ў нейкай містычнай кніжцы 5 хвілін таму. Але паколькі Стэна толькі што ледзьве не забілі, яна вырашае аддаць медальён яму. Яны знаходзяць сакрэтны праход у адным з пакояў, і гэта прыводзіць іх у шкляную залу. Там яны сустракаюцца з Ліндай і Сэмам. Лінда кажа Мэдзі, што Сэм не той, за каго ён сябе выдае, што ён самазванец і што яму нельга давяраць. Хаця, па факце, яны самі знаёмыя некалькі гадзін. А Сэм паўтарае, што Аўгусціне нельга давяраць, і яна спрабуе сабраць усе кавалачкі забойства на млыне, якія маглі калі-небудзь існаваць. Паток гэтай шызы раптоўна перарываецца. У гэты момант уключаецца праектар і паказваецца фільм пра забойства на млыне. Але які з іх? Яны выяўляюць, што Аўгусціна выкрала кавалкі кінастужкі, а Стэн ужо загадзя дамовіўся з Аўгусцінай. Гэта значыць, што кінастужкі былі ў яе ўвесь гэты час. І Лінда справядліва задаецца пытаннем, чаму яна трымае іх там, калі ў яе ёсць тое, што яна хоча. Тым часам Крыс, паспяхова вярнуўшыся ў 80-й год, зноў сустракаецца з Ліндай, якая пасля ўцёкаў ад Фрэнка прабралася праз стары адміністрацыйны будынак. Крысціна распавядае Ліндзе пра тое, што здарылася, і гучыць гэта цалкам па-вар'яцкі. Яна бачыць Хэйма з Бонні, б'е яго па твары і кажа, што ім трэба сысці. Whoa, hey! Oh, no, I deserve that. Лінда кажа, што яны могуць скарыстацца ліўнёвай каналізацыяй, каб выбрацца адтуль гэтак жа, як яны туды і трапілі. Як раптам з'яўляецца Фрэнк Стоун і перарывае гэты план. Ён б'е Крыса падлогу, і Лінда адбіваецца ад яго камерай, ратуючы Крыс. Затым ён спрабуе зрабіць тое ж самае з Бонні. Толькі ён хапае яе і насаджвае на кручок, тым самым забіваючы яе. І гэта ўжо больш асэнсаваная адсылка да Dead by Daylight. Пакуль усё гэта адбывалася, Роберт вярнуўся ў горад і бегаў у пошуках свайго бацькі. Ён сустрэў старуху з крамы антыквараў цікаўнасці, і яна вельмі загадкава не ведала, дзе ж знаходзіцца шэрыф Грын. Нягледзячы на тое, што яна не вельмі дапамагае, Роберт усё адно знаходзіць свайго бацьку, і яны разам прыбываюць на сталелісейны завод. Шчыра кажучы, я дагэтуль не зразумеў, навошта была гэтая сцэна з бабкай. Ну, мы зразумелі, што яна гэта састарэлая Аўгусціна Лібер, але што з таго? Тыпу, яна такім чынам уплывае на падзеі? Яны чуюць крыкі з печы, і ўваходзячы, шэрыф Грын знаходзіць там мёртвую Бонні. Сэм незадаволены Робертам, бо той павінен быў ведаць, што лепш не браць туды сваіх сяброў. Чуючы роў з ліўнёвай каналізацыі, шэрыф Грын скача ўніз і кажа Роберту заставацца на месцы. Сэм знаходзіць камеру юнакоў на зямлі і, пачуўшы крыкі падлетка, знаходзіць Хэйма цяжка параненым. Дапамагае яму спусціцца і перамагае Фрэнка камерай. Сэм сустракае Крыс у бяспецы, а потым Лінду, якая, відаць, цяжка параненая. Пасля таго, як ён дапамог
мог ёю стаць, Фрэнк зноў з'яўляецца, і Сэм выкарыстоўвае камеру, каб перамагчы Фрэнка. Фрэнк церпіць паразу і, здаецца, знаходзіцца ўнутры камеры. Сэм кажа, што ім яшчэ трэба нешта зрабіць. У сучаснасці раз'юшаная Лінда ўсклікае, што яны знялі не гэта. Стэн пачынае спрабаваць выбрацца адтуль, але Аўгусціна блакуе іх у залі, дзе прайграецца момант, калі Фрэнка Стоуна зацягнулі ў камеру. Стэн спрабуе ўцячы, але ён бачыць Аўгусціну, якая да гэтага моманту стаіць на балконе. Неба пачынае мяняцца, і нешта адбываецца з экранам. Фрэнк прорываецца праз экран і хапае Стэна за горла. Стэн памірае, яго пажырае Фрэнк, замест таго, каб падвесіць яго на чарговы круг. Далей прывід гэтага маніяка выходзіць праз экран і такім чынам поўнасцю праяўляецца. Тым часам Сэм аддзяляецца ад Лінды і Мэндзі, якія спрабуюць запусціць ліфт. Фрэнк адкідае Мэндзі назад і фактычна ловіць яе. Далей ён глядзіць у ліфт, але яго спыняе душа Стэна, якая знаходзіцца ўнутры яго. І гэта, хутчэй за ўсё, вынік дзеяння таго самага медальёна, які Мэндзі дала яму раней. Лінда карыстаецца магчымасцю, каб заштурхнуць Мэндзі ў ліфт і адправіць яго наверх, а сама Лінда падымаецца па лесвіцы, каб паспрабаваць адвесці Фрэнка. Мэндзі выходзіць з ліфта і трапляе ў пакой, дзе яе чакае Аўгусціна. Яна кажа Мэндзі, што ўсё гэта служыць большай мэце. Яна распавядае Мэндзі пра кашмары, пра смерць Бонні, яе маці, і кажа, што можа прымусіць іх знікнуць. Мэндзі адмаўляецца і пачынае бегчы ад Фрэнка. З'яўляецца таксама Сэм і адцягвае Фрэнка, каб выратаваць Мэндзі, і таксама уцякае. Аўгусціна выходзіць на вуліцу і глядзіць на неба. Істота прабіваецца праз заслону гэтага свету і імкнецца паглынуць яго. Аўгусціна распавядае пра цэлае жыццё працы і пакут. Усё дзеля аднаго моманту. Фрэнк падыходзіць да яе ззаду і глядзіць на яе, быццам бы яе пазнае. І пакуль Аўгусціна кажа пра свае ахвяраванні істоце, чакаючы ўзнагароды, Фрэнк забівае яе, і мы назіраем, як істота забірае мёртвых. Мэндзі не можа ад'ехаць і бяжыць у лес, дзе яна бачыць, што адбылося пасля таго, як фільм быў скончаны ў 80-м годзе. Падлеткі сустракаюцца ў аптэцы ў горадзе і раздзяляюць фільм на 3 часткі. Яны даюць клятву, што гэты фільм ніколі не выйдзе. Ага, а чаму тады Стэн сцвярджаў, што Лінда знакамітая якраз у якасці рэжысёра гэтага фільму? То бок ён ужо выйшаў. Выходзячы на паляну, Мэндзі знаходзіць вогнішча. Лінда сядзіць там, і яна, здаецца, змірылася. Сэм далучаецца да іншых таямнічых людзей. Ён злосна пытаецца, чаму Лінда проста сядзіць там. Потым яны чуюць роў Фрэнка Стоуна, які стаіць побач, назірае і чакае, а ацалелая цяпер з'яўляецца часткай выпрабаванняў. Фрэнк зноў выдае роў, і тады гульня заканчваецца. Далей ідзе фінальны маналог Аўгусціны, якая кажа аб цыклічных падзеях вялікага палявання, аб нейкай сувязі з культам. У сцэне пасля тытраў машына зноў уключаецца, і нам паказваюць старуху Лібер з усмешкай на твары. А зараз паспрабуем зрабіць высновы. Як я казаў у пачатку, сусвет Dead by Daylight наўмысна зроблены загадкавым і поўным умоўнасцяў. Калі вы не знаёмыя з першай крыніцай, разбірацца ва ўсім гэтым і шукаць логіку тут бессэнсоўна. У любым выпадку гэтая гульня проста гісторыя, хоць і далёка не самая выбітная. Сцэнар відавочна разбіты на класічныя 3 акты і 5 ключавых дзеянняў. Паводле канонаў любога фільма. У першым акце нас знаёмяць з героямі, у другім адбываецца асноўнае дзеянне і закручваецца інтрыга, а ў трэцім сюжэт рухаецца да развязкі. Кожны акт пры гэтым абазначаны маналогам Аўгусціны Лібер. Аўтары першапачаткова не спрабавалі стварыць шэдэўр і прытрымліваліся агульна прынятых стандартаў, але адна толькі структура яшчэ не вызначае якасць. І, на мой погляд, праблема надзвычай відавочная. Акрамя 3 часовых ліній, нам падкінулі
дадалі яшчэ і мультысусвет, які ўжо ўсіх задзяўбаў, прычым зрабілі гэта максімальна леніва. Нават калі дапусціць, што так яно ёсць. У 80-х Бонні статычна гіне, а значыць, патомства ў яе няма. Таму Мэдысон існуе ў іншым сусвеце. Гэтым тлумачыцца і іншы Стэн. Але як патлумачыць існаванне фільма, які здымалі падлеткі ў 80-м і адначасова наяўнасць кавалкаў стужкі ў герояў, у якім сусвеце ўвогуле тады існуе гэты фільм, а ў якім не. Лінду ў фільме смусілі толькі адрозненні ў некаторых момантах. Так, яна казала, што стужка не павінна была ўбачыць свет, аднак гэта адбылося, і яна аб гэтым ведала. І якім чынам наогул гэты самы іншы Сэм Грын патрапіў у сучасныя падзеі. Ах так, я забыўся, што ў нас тут мультысусвет, а значыць персанажа можна літаральна ўвесці пасярэдзіне сюжэту без адмысловых тлумачэнняў. Ну, партал патрапіў і вылез вось. Дарэчы, я крыху апусіў той факт, што ў гульні яшчэ ёсць міні-арка пра стасункі паміж Крысцін і Хейме, але мала таго, што яны ні на што не ўплываюць, а акрамя рашэння Крыс стукнуць хлопца ці абняць яго пры сустрэчы, дык яшчэ і ўся гэтая галінка 80-х выглядае максімальна абасобленай. У залежнасці ад уцалелых падлеткаў яны рэжуць кінастужку і на гэтым усё. Памятаеце, я казаў, што сцэнарысты таксама не разумелі, што наогул адбываецца, і мне сапраўды здаецца, што сюжэт першапачаткова быў скляпаны з нейкіх урыўкаў. Я нават дапускаю, што нейкіх фанфікаў. Ён быў разбіты на часавыя галінкі, а пазней, каб прыкрыць дзюры, нам навалілі той самы мультысусвет. Я разумею, што ў першай крыніцы таксама не было суцэльнага лору, але калі ўзяліся за рэалізацыю, то чаму б не зрабіць гісторыю хаця б мінімальна зразумелай? І тут няма ніякай размовы пра ўзровень якога-небудзь Silent Hill альбо Alone in the Dark. Калі ўжо гуляць у хітрасплеценні часу, гэта ўсё зразумела. Было б дастаткова проста лінейнага апавядання, якое не пярэчыць базавай логіцы. Што тычыцца геймплея, экшн-сцэн тут не так шмат. У асноўным у пачатку і ў канцы. У гульнях ад Supermassive Games выбар па класіцы зводзіцца да дылемы, выжывае персанаж ці не, а канцоўка залежыць ад складу ацалелых, калі такія ўвогуле застануцца. Таму прыкладна за 4 гадзіны праходжання пункты невяртання, не лічачы тых, хто гіне па сюжэце, зроблены вельмі рэзкімі, нават не ведаюць ці аднесці гэта да плюсаў ці да мінусаў. Калі пасля доўгіх сцэн з даследаваннем і дыялогамі табе даюць малюсенькі акенца, якое вырашае лёс героя, адчуваецца гэта так сабе, нават у параўнанні з іншымі праектамі студыі. Дарэчы, сюжэт тут здаецца больш лінейным, чым у тых жа Dark Pictures, і выбары за рэдкім выключэннем выглядаюць як імітацыя скрыжаванняў, і ў любым выпадку канец будзе адзін — сцэна ля вогніша са знаёмымі персанажамі альбо без іх. Whether killing or surviving, the entity will play with our souls for all eternity. An endless hunt of fear and hope, pain and sacrifice, from which even death is no escape. І Фрэнк Стоун на фоне. То бок смерць любога з герояў — гэта толькі яго праблема, якая не ўплывае на абставіны. Я паспрабаваў перайграць сцэну са з'яўленнем Фрэнка ў 2024 і паспрабаваць выратаваць Стэна. Адзіная смерць, якая сапраўды можа адчувальна ўплываць на частку сюжэту. Я гулец павінен быў зразумець, што статыст Стэн, а не Сэм — гэта загадка. Але гэта прывяло да рэзкага скарачэння колькасці тых, хто выжыў. Калі гэта зрабіць, Сэм ахвяруе сабой. Стэна ўсё роўна забівае. Мэдзі і Ліндзе ён не дапаможа, а значыць, альбо выжыве Мэдзі, альбо ніхто. А ў канцы без флэшбэкаў Фрэнк Стоун выйдзе да вогніша, і тут можа ўзнікнуць пытанне: а калі падзеі насамрэч у розных сусветах і не ўплываюць ні на што, то які сэнс тады ў нашым удзеле? А ўлічваючы фірмовую звычку студыі ўстаўляць фразы пра тое, што кожны выбар мае сур'ёзныя наступствы, становіцца нават крыху сумна. А што калі ўспрымаць гульню як дадатак да Dead by Daylight? Тут таксама ўсё неадназначна. Я не фанат франшызы і не закопваўся ў горы фанфікаў і тэорый, але базавыя дасылкі я ўлавіў. У асноўным, гэта ўсяго толькі прадметы з ДБД, літаральна прыбітыя цвікамі да падлогі, і на іх можна проста паглядзець. Ты даследуеш лакацыю, табе паказваюць знаёмы па гульні прадмет, ты аглядаеш яго і ідзеш далей. Тое ж самае тычыцца і калекцыйных фігурак, па сутнасці проста трохмерная мадэль у меню. Калі казаць пра рэчы буйнейшыя, то гэта інтэрфейс QuickTime Event, гукі і пару момантаў з засылкамі, накшталт таго ж крука ці рамонта рухавіка. І на мой погляд, гэтага відавочна мала. Яны нават не дадалі сцэну з палетамі на заводзе, хаця самі палеты там валяліся, што перашкаджала візуалізіраваць пагоню з мультыплеернай
на першай крыніцы не зразумела. З іншага боку, пры такім кароткім хранаметражы багацце цэлак магло ператварыцца ў перабор і тану эксплуатацыю. Галоўная праблема гульні яе невызначанасць. Яна занадта слабая, каб па-сапраўднаму зайсці фанатам Dead by Daylight і занадта сціснутая і незразумелая для навічкоў, так што як рэклама гэта таксама не працуе. За гэтыя 4 ці 5 гадзін 3 часавыя лініі з перамешкай трызнення пра мультысусветы ператвараюцца ў кашу з элементамі хорару, а ў фінале ўсё і зусім скочваецца ў бессэнсоўную беганіну, хіба што бракуе Бенні Хіла на фоне. Не зразумейце няправільна, гульні гэтай студыі заўсёды будаваліся на кліше з фільмаў жахаў. Гэта такая ігрыфікацыя хорара ў катэгорыі Б, ад якой шмат чаго і не чакаеш. Галоўнае, каб гэта было весела, асабліва ў кампаніі. Але вось гэтая гульня — гэта сапраўднае кіўно. Карацей кажучы, гэта першы выпадак, калі я нават не магу раіць яе да праходжання, бо проста не разумею, каму яна можа спадабацца. Але калі вам усё ж зайшло, дайце ведаць у каментарах. А калі не, ўсё адно каментуйце, ставьте падабайкі і подписывайтеся на канал. Яшчэ раз вялікі дзякуй за вашу падтрымку, у тым ліку і за кубачак кавы па спасылцы ў апісанні. Ну а на гэтым усё. Да сустрэчы ў новых відэа зусім хутка. Thank you very much.